Неўзабаве ў Беларусі запрацуе першая атамная станцыя. Працэс яе пабудовы цягнецца амаль 12 год, што для праектаў расійскай карпорацыі «Росатом» не рэдкасць. І на працягу ўсяго гэтага часу вакол станцыі было шмат шуміхі, непаразуменняў і дыскусій. Аднак, маючы грунтоўныя доказы яе небяспекі і немэтазгоднасці запуску, зялёным не атрымалася спыніць гэты працэс. Што менавіта прадпрымалася і ці магчыма лічыць атамную станцыю беларускай? Размаўляем з Анастасіяй Дарафеевай, старшынёй беларускай партыі «Зялёны» у праекце «Хай Ток. Интервью наоборот». Беларуская АЭС усё часцей узгадваецца ў медыа, аднак пра тое, што збіраюцца будаваць першую атамную станцыю ў Беларусі, стала вядома год так 11 таму. Скажы, што на працягу гэтага часу рабілася зялёнымі экалагістамі ў дачыненні да пытання пабудовы і запуску БелАЭС? Прывітанне. Я, па-першае, не пагадзілася з тым, што пра атамную станцыю зараз сталі пісаць часцей. У свеце таго, што ў гэтым годзе абяцаюць яе ўжо загрузіць паліва і запускаць, мне падаецца, што наадварот інфармацыі ў медыа, асабліва ў незалежных на гэты конт альтэрнатыўнай інфармацыі недастаткова. Што тычыцца таго, што было зроблена, на жаль, трэба пагадзіцца з тым, што зроблена было недастаткова для таго, каб супрацьдзейнічаць неяк гэтай з'яве, у гэтаму праекту. Там першыя узгадванні былі нават раней, гэта было не ў 2008 годзе, а ў 2006, і першымі, хто гэтае пытанне ў грамадскую павестку прынёс, гэта было грамадскае аб'яднанне «Экадом». Яны тады яшчэ, калі сталі толькі даходзіць інфармацыя пра планы па будаўніцтве АЭС, яны паднялі пытанне пра неабходнасць правядзення грамадскіх слуханняў, але яны, дарэчы, атрымалі адказ афіцыйны пра тое, што ім, як эколагам, лепей зараз займацца вырашэннем галоўнай постчарнобыльскай праблемы Беларусі, барацьбой з радыёфобіяй, якая наша адзіная праблема. Але гэта быў, канешне, адказ чыноўнікаў, але, на жаль, рэакцыя грамадскасці шырокай была таксама не вельмі пазітыўнай, не вельмі актыўнай. І калі казаць пра было пытанне пра экалагістаў, мне падаецца, што якраз экалагічная грамадскасць недастаткова была ўключана, недастаткова рэагавала на тыя ж выклікі, таго ж заклікі ў першую чаргу таго ж Экадома, напрыклад, падпісвацца пад пэўнымі заявамі, дакументамі, петыцыямі на гэты конт. І тут можна зразумець, што гэта такое незручнае пытанне і палітычнае, і калі экалагічныя арганізацыі хочуць займацца сваімі нейкімі вырашэннем такіх сваіх пытанняў з павесткі галоўнымі, ім вельмі рызыкоўна яго падымаць, таму што яны не будуць, напрыклад, мець доступа да навучальных устаноў, каб там праводзіць адукацыйную працу ці штосьці яшчэ. Але ўвогуле, на жаль, трэба вызначыць, што па зялёным руху антыядзерная тэма, яна неяк не прагучала, гучыць вельмі слаба, і падтрымка нейкая, калі ідзе, то вельмі такая маральная. Давайте, трымайцеся, да? Так, тут варта яшчэ ўзгадаць, напэўна, што менавіта кейс па беларускай АЭС стаў першым, дзе на міжнародным узроўні было прызнаны пра праслед экалагічных актывістаў. Але ты правільна сказала, што меркаванні падзяліліся, няма такога адзінага, добра гэта ці дрэнна, і зялёныя не маюць вялікай шырокай падтрымкі, да прыкладу, як у Еўропе. Можаш абазначыць коратка ўсё ж, якія слабыя месцы ў БелАЭС, што з ёй не так? Беларуская АЭС, нават у параўнанні з іншымі атамнымі станцыямі, якія будуюцца ў іншых краінах, яна з'яўляе сабой вельмі такі стрымнаваты праект. Гэта тычыцца і самой, і планавання самого праекту. Яно адбывалася вельмі дзіўным такім чынам, без узгаднення з грамадскасцю, цалкам непразрыста. Яно, напрыклад, будаўніцтва пачалі да таго, як была атрыманая ліцэнзія на будаўніцтва. Такія рэчы проста немагчымыя і ў краінах, якія будавалі атамныя станцыі. Гэта цалкам парушаны парадак дзеянняў, які павінны забяспечыць бяспеку. Шмат пытанняў з тым, што у праекце БелАЭС цалкам не прапрацаванае пытанне адкідаў, і што ўвогуле будуць рабіць з адкідамі. Гэта так званая канцэпцыя працы з адкідамі, яна выклікае вельмі шмат пытанняў.
і на дадзены момант невядома нават не запланаваныя месцы, дзе будуць захоўвацца адкіды, якія будуць вымацца з рэактара. Цалкам незразумела, як, за якія грошы, за які кошт АЭС будзе пасля сканчэння тэрміну эксплуатацыі выводзіцца са строя, і куды будзе гэта ўсё падзявацца. Гэта вельмі вялікія грошы, параўнальныя з будаўніцтвам. То бок на будаўніцтва мы ўжо маем зараз крэдыт на будаўніцтва, які будзем выплачваць, бадай што ўвесь тэрмін эксплуатацыі атамнай станцыі, яна не адаб'ецца эканамічна, але мы яшчэ павінны зараз ужо пачынаць думаць, а дзе ўзяць грошы на яе вывод з эксплуатацыі. Скажы-ка ласка, ты узгадывала трошкі пра фінансавы бок. Не так даўно было гэта пытанне пра тое, што колькі ўжо Беларусь вінна, Расіі гэта недзе 7,5 мільярдаў даляраў, і гэта, я так разумею, без уліку таго крэдыта, які выдалі на БелАЭС, таму што ён 10 мільярдаў. І мне цікавіць, нам як мантру працягваюць чытаць пра тое, што БелАЭС якраз будзе тым энергетычнай незалежнасцю ад расійскага газа, нафты і гэтак далей. Але з улікам апошніх падзей ці можна казаць пра тое, што беларуская АЭС гарантуе нам незалежнасць ад расійскага паліва і ўвогуле незалежнасць ад Расіі? Ці можна называць АЭС беларускай? Пытанне незалежнасці ў свеце таго, што зараз адбываецца з гэтай рызыкай паглыбленай так званай інтэграцыі, якая зараз усіх так, усіх, хто думае, не можа не палохаць і не насцярожваць. Гэтае пытанне пра незалежнасць увогуле балючае, і ў гэтым працэсе АЭС вельмі такую важную ролю гуляе, дарэчы. Таму што гэта не незалежнасць, гэта паглыбленне залежнасці. Калі, мы казалі дагэтуль пра нафтавую, газавую залежнасць, то зараз мы атрымліваем такую мульцізалежнасць. Таму што залежнасць будзе, гэтая залежнасць, па-першае, эканамічная, ты ўжо сказала пра крэдыты, і гэта яшчэ не канец, таму што, зноў жа, мы кажам пра тое, што абслугоўванне АЭС, яно цалкам павінна будзе ажыццяўляцца расійскімі спецыялістамі, Росатомам. Мы будзем вымушаныя набываць там паліва, пытанне пра зварот паліва на перапрацоўку і ўсе гэтыя гульні з перадпрацоўкай. Гэта таксама будзе завязка на Расію. І то бок гэта і тэхналагічная залежнасць, і эканамічная, і энергетычная. Таму што зноў жа мы з гэтай атамнай станцыяй мы атрымліваемся завязанымі на расійскі энергетычны рынак, і, уласна кажучы, мы абслугоўваем патрэбы ўжо нават зараз, нават пры захаванні Беларусі сваёй тэрытарыяльнай дзяржаўнай незалежнасці, мы энергетычна будзем залежнымі, мы будзем часткай вырашэння Расіі сваіх пытанняў, праблем свайго энергетычнага рынку у свеце таго, што краіны, усе навакольныя краіны, яны пераходзяць на шлях узнаўляльнай энергетыкі і ўвогуле адмаўляюцца ад такіх тэхналогій і ад атамных, і ад вуглевадародных. І скажы, апошняе пытанне, гэта пра тое, што ў канцы года сапраўды абяцаюць завесці паліва, нягледзячы на тое, што няма ніякай стратэгіі з абыходжаннем з адходамі ад АЭС. І гэта тлусная кропка ў барацьбе супраць БелАЭС, ці варта прадпрымаць нейкія дзеянні, і калі так, то якія дзеянні яшчэ можна прадпрыняць, калі БелАЭС запрацуе? Калі АЭС будзе пабудавана і запушчаная, гэта зусім не значыць, што людзям з антыядзернага руху трэба спыняцца і казаць, ўсё, мы ўсё. Не змаглі, здаемся. Не, наадварот, па-першае, паўстае вельмі шмат пытанняў контроля над бяспекай станцыі. І там грамадскасці будзе вельмі чаго шмат рабіць, каб забяспечыць хаця б, калі яна будзе запушчана, то трэба забяспечыць хаця б гарантыю таго, што гэта бяспечна, што інфармацыя не прыхоўваецца, як гэта робяць класічна ў атамнай індустрыі, асабліва расійская атамная індустрыя гэтым вядомая. Трэба будзе, я ўжо прыгадвала пра пытанне дэкамісіі, пра пытанне абыходжання з адкідамі, усе гэтыя пытанні трэба будзе рашаць, трэба будзе падымаць пытанне пра стварэнне фонду, напрыклад, адкуль будзе брацца грошы, то бок частка грошаў, якая будзе з прыбытку там за АЭС, яна павінна адкладацца ў фонд на дэкамісію. Вядома, гэта невыгодна, таму рабіць гэтага ніхто на пачатку не схоча, за гэта трэба будзе змагацца. Трэба ўвогуле будзе падымаць пытанні пра тое, што мы будзем рабіць з палівам. Трэба будзе гарантаваць, што не будуць зроблены небяспечныя там месцы захоўвання
ядерных адкідаў недзе ў Беларусі. Ну, далей, калі мы кажам пра АЭС і пераход на узнаўляльную энергетыку, як такія супрацьлегласці, то нават калі АЭС працуе, гэта не значыць, што ў грамадскай свядомасці не трэба падымаць гэтыя пытанні і казаць, што мы павінны адмаўляцца ад атамнай энергетыкі. АЭС мае пэўны тэрмін эксплуатацыі, не такі вялікі, дарэчы. І зноў жа пытанне пра тое, каб не было па яго сканчэнні не было прынята рашэнне пра працяг тэрміну эксплуатацыі, што вельмі небяспечна, или што робіцца на большасці расійскіх атамных станцый зараз. Будзе увогуле падымацца пытанне, магчыма, пра ці патрэбны, напрыклад, яшчэ адзін энергаблок. Ну, то бок тое, што АЭС, калі АЭС запусцяць, ну, я спадзяюся, што ўсё ж такі, магчыма, гэтага не адбудзецца, будзе трымаць пальцы, так. Але калі нават АЭС запусцяць, гэта будзе параза, канешне, антыядзернага руху і праўзнаўляльнага руху. Але гэта не будзе канчатковая параза, гэта будзе кропка, з якой трэба будзе ўжо працаваць і нейкім чынам далей адстойваць свае пазіцыі ўжо, ну, з аглядкай на яе. Што ж, будзем спадзявацца на без'ядзерную будучыню Беларусі, незалежнай Беларусі. Вось, дзякуй табе вялікі за размову. Дзякуй. Нягледзячы на тое, што рашэнне замець атамную станцыю мае палітычны характар, тычыцца ён кожнага з нас. Адсочвайце інфармацыю, аналізуйце яе, не заставайцеся ў баку, выказвайце сваё меркаванне. З вами была Хрысціна Чарняўская, Александр Лібертат у праекце зялёнага партала «Хай Ток. Інтэрв'ю наабарот».